Вечаровая Вена. Паглядзіце, як прыгожа, колькі агней. Ну гэта яшчэ не самае прыгожае. Самае прыгожае пачынаецца вось там, за Дунаем. Ёсць такі венскі чароўны лес, дзе ўсе ведаюць яго казкі гэтага венскага леса. І там на ўзвышшы, калі прыглядзецца, бачыце нешта такое таямнічае і прыгожае, нейкі там манастыр стаіць. І з гэтага боку садзіцца сонейка. І там у нас таксама нейкая гара. І шаша пайшла туды. Сёння субота, машын мала. А вось там, калі паглядзець, агнямі, бачыце, як пераліваецца. Вельмі прыгожа. Усім усяго найлепшага. Добрых выходных. Пакуль.